Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. А маімі суразмоўцамі сёння будуць былыя старшыні беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» Ірына Вештарт і Олег Трусаў. Ну, Олег Трусаў да ўсяго яшчэ і ганаровы старшыня таварыства беларускай мовы. Ну, а з якой нагоды ж мы сустрэліся? Нагода вельмі урачыстая. Фактычна, от сёння, 2 сакавіка, азначаецца 30годдзе партыі, якую вы абодва узначальвалі, і прычым такім працяглым часам, і ў той час, ну, калі быў самы росквіт, можна сказаць, партый. І мяне да вас будзе да пачатку такое пытанне. А вось самі вы зараз, ацэньваючы гэты 30гадовы шлях партыі, што б вызначылі? Вот чым для вас з'яўляецца партыя і чым яна адметная? Давайте з вас, спадар Олег. Ну, адметная тым, што яна ацалела. Бо шмат такія партыі даўно ўжо трапілі ў нябыт. Наша партыя ацалела, больш таго, яна шмат разоў помнажалася, былі розныя фракцыі, розныя структуры, то есть сацыял-дэмакратыя квітнела буйным колерам на тэрыторыі Беларусі. Ну, спадару Олегу лёгка так казаць, бо ён быў фактычна які там другі па ліку старшыня. Другі, да? так. Другі старшыня, гэта вось там 90-е гады. 92, 95. Да, калі вот самы такі росквіт партыйнага руху быў. Спадарыня Ірына, вам дасталіся больш складаныя часы ва ўсіх сэнсах. Калі быў ціск, калі быў адток людзей ад партыі, усіх, не толькі ад, я так разумею, ад грамады, але чым для вас? Вот што б вы сказалі? Мы ў свой час, вот мы, вот што вы? Ведаеце, вы калі задалі пытанне Олегу Анатольевичу, чым адметна, то я так, як і ён, падумала, партыя выжыла, вытрымала. Я якраз прыйшла на пасаду старшыні партыі ў 2011 годзе. Ёсць такая прымаўка: нічога не бывае больш працяглым, чым часовае. Ішла на кароткі тэрмін, а прабыла на пасадзе старшыні партыі амаль 7 год. Гэта былі вельмі і вельмі складаныя часы. Гэта быў час, калі стаяла пытанне аб пазбаўленні партыі рэгістрацыі. І на сённяшні дзень я магу сказаць, што сярод маіх усіх знаёмых толькі самы нямоглы, самы недужы не казаў мне, што нічога у нас не атрымаецца, што ў партыі рэгістрацыя будзе скасаваная. На што я казала: пакуль дакумент аб скасаванні не атрымаем, няма нагоды думаць пра дадзенае пытанне, трэба думаць пра тое, як мы будзем выжываць, рухаемся. Бо калі не выбраўся з кватэры, то дакладна нават да крамы не дойдзеш. Таму вельмі такія былі складаныя часы, стаяла пытанне аб тым, каб утрымаць рэгістрацыю. У нас не прызнавалі з'езды тады ў міністэрстве юстыцыі, але дзякуй Богу, сёння мы ёсць, і гэта добра. А як сказаў Олег Анатольевич, пертурбацыі ў нас былі роднымі. Спачатку называліся ад моманту стварэння партыі беларуская сацыял-дэмакратычная грамада. Потым у нас было аб'яднанне, мы называліся беларуская сацыял-дэмакратычная партыя народная грамада. І апошняя яе назва, якая існуе і сёння, гэта беларуская сацыял-дэмакратычная партыя грамада. Ну, хочацца так пажартаваць. Кожны раз, як мы спрабавалі аб'ядноўвацца, нешта стваралася новае. Зноў аб'ядноўваліся, зноў нешта стваралася новае. Але з усяго з таго, што стваралася, на сённяшні дзень ледзьве не мы адзіныя, хто ёсць, хто існуе. І я думаю, што далей мы будзем узмацняцца, таму што мне верыцца, што хутка будуць дэмакратычныя часы. Будзе той час, калі партыі будуць мець магчымасць прымаць удзел у выбарах. Тады гэта будзе сапраўдная ацэнка дзейнасці партыі. І я думаю, што сацыял-дэмакраты, ну, у усялякім разе, я так лічу, што сацыял-дэмакраты
у першых выбарах па партыйных спісах атрымаюць найбольшую колькасць. Вот ім ужо будзе ўсё вызначацца тым, наколькі ўдалася праца пасля атрыманай значнай колькасці дэпутатаў, там ужо як наколькі мы выканалі свае абяцанні. Таму тое, што захаваліся, тое, што ёсць, мы сёння як маякі і як грамадводы. Калі ўжо лупіць пярун, то ён якраз лупіць доброго грамадвода. Тады ўжо дастаецца па баках таму, каму дастаецца. Вось так прыкладна. Грамада, грамадвод, вот нейкія і аднакарэнныя словы. Спадар Олег, я б хацеў ўсё ж таки у вас пытацца. Партыя стварылася, афіцыйная дата стварэння 2 сакавіка 1991 года. Здавалася б, тыя часы, калі ўжо гаварыць пра тое, што вот зараз такія свабодныя, нарэшце незалежныя партыі створацца, вот нейкія такія дэмакратычныя каштоўнасці, вот нешта такое, больш павінна быць далёкая ад левізны, якой нам і ў Савецкім Саюзе хапала, бо это ж камуністычная, бальшавіцкая партыя, это ж левыя партыі. І ўсё ж такі сацыял-дэмакратычная партыя стваралася як партыя левых. Вот вам, як чалавеку, якому хацелася нечага такога свайго ад левізны гэтай скулы не звадзіла? Наадварот, і зараз не зводзяць. Мы па-ранейшаму левыя. Я б сказаў, левацэнтрысты. Зараз зразумела, ўжо звыкліся за 30 гадоў, а тады? Што? Першая палітычная структура, якая была створана ў БССР, гэта быў аргкамітэт Беларускага народнага фронту. Туды ўвайшло 35 чалавек, і з іх большасць былі камуністы. І калі далей працэс развіваўся, камуністы, якія, я б сказаў, нацыянал-камуністы, якія былі за незалежнасць, за ўсё, яны ўжо тады падымалі пытанне, каб стварыць нармальную сацыял-дэмакратычную партыю, адмовіцца ад гэтага сталінізма, бальшавізма і ленінізма. І калі стварыўся аргкамітэт па стварэнню грамады, туды вайшло даволі шмат былых і тады яшчэ амаль што дзеючых камуністаў, тым ліку камуністам быў і першы лідар партыі Міхась Ткачоў, у якога была вялікая дылема, каб узначаліць грамаду, трэба было выйсці з камуністычнай партыі, а выходзіш з кампартыі, губляеш усё. І некаторыя камуністы, якія былі в аргкамітэце, пабаяліся выходзіць, бо маглі з працы выгнаць, Ткачоў не пабаяўся. І як зараз памятаю, за пару месяцаў до нашага з'езда все камуністы, якія былі больш мужныя, выйшлі, і к нам яшчэ далучылася вялікая група беспартыйных, якія ніколі не былі камуністамі, але якія хацелі адрадзіць грамаду, першую нацыянальную беларускую партыю пачатку стагоддзя. Сярод такіх, я б сказаў, некамуністаў быў Анатоль Сідарэвіч, быў Міхась Чарняўскі і шмат іншых людзей. Таму аб'яднанне на з'ездзе адбылося сярод, я б сказаў, такіх нацыянал-камуністаў былых і тых людзей, якія былі за нацыянальную ідэю, но па розных прычынах кампартыі ніколі не былі. Таму гэты левый накірунак, ён ідзе ў нас 18-го года. Дарэчы, БНР абвесцілі таксама левыя грамадоўцы, і каб не левыя, то не было б ніякай незалежнасці. Так сталася, што в Беларусі заўжды левыя стваралі дзяржаўныя структуры, а правыя былі прапольскімі сіламі альбо прарасійскімі. Вось, дарэчы, пра гэта я хацеў вас спытацца. Калі зараз пачытаць Навумчыка, то ўсё, што магчыма толькі для стварэння незалежнай Беларусі ў тыя часы, ў 90-е, зрабіла партыя БНФ. І пазняк апазіцыя БНФ у Верхоўным Савеце тады яшчэ, яны і перацягнулі там на свой бок камуністаў, якія прагаласавалі за незалежнасць і сцяг, дзякуючы ім і ўсё. А дзе былі сацыял-дэмакраты? Што яны зрабілі для незалежнасці? Тлумачу. Той жа Наумчык быў камуністычнай партыі намнога даўжэй, чым я і Міхась Ткачоў. І я не кажу пра бацьку Наумчыка, які ўзначаліваў партыйную структуру Віцебскай вобласці.
Сын за бацьку не адказвае. Я не кажу, але справа ў тым, што яго бацька заўжды быў прыхільнікам нашай партыі, хоць і быў камуністам. Это і зараз наш актыўны, прыхільнік, скажем так. Вот. Што датычыцца БНФ, то трэба сказаць, што у аргкамітэце БНФ ніхто ніякую партыю не ствараў. БНФ быў спачатку рух камуністаў беспартыйных за перабудову, за незалежнасць, он так называўся. І ніякага яўна антикомунізма тады не было, бо була перебудова. І вось тыя, хто вступіў в БНФ, такіх было людзей вельмі шмат. І яшчэ я хочу дадаць, што калі адбыўся конец 91-го года, то мы пачалі ствараць сваю парламенцкую фракцыю в Верховном Совете, и к 95-му году у нас уже было 15 депутатов. Частка з іх уваходила в оппозицию БНФ, як і я, а частка не уваходила. То есть партия сама БНФ стварилася только, по-моему, в 93-м году. Так что ніякой партии БНФ не было. І одна із помилок, на мою думку, што БНФ, не ўзяўшы ўладу, уже пачаў дабіцца на розныя партыі і гэтак далей. За гэта я ўвесь час крытыкаваў і Нарумчыка, і Пазняка. Трэба было, як Сайдзюс, правесці парламенцкія выбары, узяць большасць, а потым уже дзяліцца на хрысціянскіх дэмакратаў, як звычайна. Літоўцы гэтага пазбеглі. Мы, на жаль, разваліліся яшчэ до таго, як правесці агульныя выбары, і як толькі стварылася партыя БНФ, адразу ўзніклі канфлікты з грамадой, якая ўжо даўно была. І гэта ўсё прывяло к таму, што мы не правялі разам прэзідэнцкія выбары. Не аб'ядналіся, наадварот. Таму што прыхільнікі партыі БНФ казалі, што нас Пазняк пераможа з першага тура, а вы, грамадоўцы і прочее, нам не патрэбны. Вось, цяпер зразумела, што вот за апозіцыі Лукашенко і тады атрымаў уладу. У тым ліку. Не толькі, але ў тым ліку. Добра, што прызнае свае памылкі, у тым ліку свае таксама. Вядома. Спадарыня Ірына, вам я таксама падрыхтаваў пытаннічка. Былі, канешне, такія і складаныя не па віне партыі, ці кіраўніцтва часы ў гісторыі партыйнай. Былі і тое, чым можна ганарыцца, а былі і часы такія скандальные, скажем так. Я памятаю, вас у свой час вінавацілі, што вы выжываеце людзей, што ледзь не аўтарытарная ці тиранію нейкую партыі уладкавалі, што з-за вас людзі пачалі разбегацца. Вы такая тиранка ці скандалістка просто, ці што это было такое? Я на дадзены момант магу яшчэ прыгадаць і плакаты цікавыя. Значыць, праводзім ЦК, а на ЦК вялікая група сядзіць людзей з адной з абласных арганізацый, наперадзе плакат у кожнага. Вот іх чалавек, відавочна, было 7. Пераможам Вештарт, пераможам Луку. Я яшчэ пажартавала, якая я моцная барышня. І адзін сядзіць з залы і будзе казаць, выжыла ж у 11-м годзе, нас маглі скасаваць, а вот не скасавалі. Ведаеце, калі скончыўся ЦК, яшчэ на заўтрашні дзень, сабраўшы дадзеныя плакаты, як то кажуць, душу грэлі. Я іх сфотаграфавала з імі ў Фейсбук. Вот якая я моцная і магутная, а, дарэчы, пасля гэтага не раз жартавала. Партыйная арганізацыя гэта ўсё-такі не дзяржава. І кіраўнік партыі гэта ўсё-такі не прэзідэнт краіны. І калі б я была такая аўтарытарная, лянота, выключна нічога не ўмела рабіць, то паверце, 3 тэрміны, а я абіралася на пасаду старшыні партыі 3 тэрміны. Всё ж бальшыня мяне не падтрымала б. Таму што галасаванне ў партыі таемнае. Лічылі кожны голас, былі спрэчкі. Так, кожны голас лічылі, і калі нават пісалі, скаргі, калі выжыла, былі такія сябры, яны, дарэчы, пісалі. Ёсць, у колькі толькі не пісалі устаноў. І, дарэчы, хачу сказаць, што
Ёсць яны, гэтыя сябры, сёння ў партыі, у мяне з імі вельмі такія склаліся нармалёвыя на дадзены дзень адносіны, з некаторымі дык прямо вот такія сяброўскія, блізкія адносіны. Вось, а на той момант, як то кажуць, кожны лічыў, што ён можа, як адзін мне казаў, я ж таксама магу пабыць старшынёй партыі, я пытаюся, вот, ён у мяне канкурэнтам быў. Вот што б ты рабіў, сеўшы, калі вот прыземлішся на пасаду? А ён мне так шчыра ў вочы і кажа пры ўсіх: а ты на што? А ты б мне дапамагала. А, кажу, дык ты на пасаду старшыні партыі, а я ў цябе насіць партфель. Вось, ну, як то кажуць, я спакойна ставілася да таго, што ёсць спрэчкі. Ніколі не была самаўпэўненай барышні, якая лічыла, што от прызямлілася на пасаду і назаўсёды. Ніколі не выключала, што могуць, напрыклад, не абраць, а некага абраць другога. І, дарэчы, сышла з пасады ў адпаведнасці са статутам. У нас максімальна магчымыя 3 тэрміны. І калі вы мяне зараз спытаеце, ці ёсць у мяне нейкае ўнутранае жаданне апынуцца на пасадзе, то я вам скажу, мой цяперашні стан мне вельмі дужа падабаецца. І толькі ў смяротна небяспечнай ці катэгарычна патрабавальнай сітуацыі я відавочна на кароткі тэрмін, ну, як кажуць, каб вось перажыць, перакантавацца ў гэтыя цяжкія хвіліны, мой пагадзілась бы. А так, у мяне ніякага жадання вярнуцца на пасаду, мае гады былі вельмі непростыя, таму я стаўлюся да таго, што было, што ж сышло, з кім пасябравалі, з кім разышліся назаўсёды. Вы помніце, ў выбарчую кампанію пра адну спадарыню імкнуліся некаторыя казаць: вось, заменіць мяне, але зараз не атрымліваецца, і нават там на добрым узроўні рабіць работу, дзе чалавек ёсць. Таму не бачу нічога тут небяспечнага. Дарэчы, хачу сказаць, што калі спакойна не ўспрымаць такія сітуацыі, то арганізацыі перастаюць існаваць. Я дастаткова, ну, як бы сказаць, фантазійна да такіх паняццяў ставілася. Ну, зразумела, што крытычна аналізавала для сябе, але мне падаецца, помслівай ніколі не была і крыўды не трымала. Усе, хто сядзеў з плакатамі некалі, я па шчырасці на сённяшні дзень вот павінна прызнацца, што маю з імі найлепшыя адносіны. Вот нічога асабліва не здарылася. Знаеце, пра зусім слабенькіх нічога не гавораць, з плакатамі не прыходзяць і з імі не ваююць. Так што я яшчэ раз падкрэсліваю, што была б я зусім нікчэмная як кіраўнік, 3 тэрміны мяне дакладна не выбіралі. Ну, згодны. Спадар Олег, я вот просто цікава, кажуць, зараз да сённяшніх часоў, я разумею, там партыя ваша, ля вытокаў стаялі, ну вот как бы хочацца ў любым выпадку пра яе добра сказаць, але калі пачытаць зараз, ну, да прыкладу, таго ж самага Гайдукевіча у Фейсбуку, якія там расказваюць ужо колькі гадоў пра тое, што ў іх там колькі там 40 ці 50 тысяч чалавек у партыі, пра астатніх кажуць: да ў іх там 3,5 чалавекі ў гэтых партыях, это вот засталіся ад іх зараз толькі там фанцікі ад цукерак і гэтак далей. Вот калі сумленна сказаць, у якім стане сёння партыя знаходіцца? Вот 3,5 чалавекі там, ці ўсё ж такі вот ёсць чым ганарыцца? Ну, давайте пачнём спачатку. У свой час, у 91 годзе, каб стварыць партыю, было дастаткова мець 100 з нечым чалавек. Мы пачыналі 125 чалавек. Вот калі мы атрымалі дакумент, у партыі было 125 чалавек. Потым планку паднялі 500 чалавек. І ўжо калі я быў старшынём, мы паспяхова прайшлі гэту планку. І я памятаю дакументы, якія я атрымаў, таксама быў сакавік 95-го года. Потым планку паднялі да 1000 чалавек. І зараз яна, гэта 1000, існуе. Вот. Далей эту планку не падымалі, але што значыць быць сябрам апазіцыйнай партыі?
гэта тое самае, што сёння выйсці на вуліцу з бел-чырвона-белым сцягам. Прыкладна аднолькава. Таму рэпрэсій супраць нашай партыі, пачынаючы з 95-го года, было вельмі шмат. Ад удзела нашых партыйцаў, тым ліку і мяне, галадоўцы, калі нас жорстка збілі, і зараз плачуць, што тут іх пабілі. Першых пабілі нас, тым ліку і мяне. І калі нас пабілі, на вуліцы выйшла ў нашу абарону ад сілы, каля 1000, можа, менш чалавек, в асноўным жанчыны і падлеткі. Вот з чаго пачынаўся пратэст, і невядома, дзе дзелася БЗВ і ўсё астатняе, і каб тады выйшла, хаця б палова, як выйшла ў гэтым жніўні, уже б даўно мы былі дэмакратычнай краінай на ўзроўні Польшы ці Літвы. Но не выйшлі. А раз не выйшлі, то мы мусілі пачынаць нашу штодзённую працу, будучы у вялікай меншасці да астатніх. І ўсе гэтыя гайдукевічы, яны пакуль падпяваюць уладзе, ім дазваляюць гэта рабіць. А калі улада зменіцца, паглядзім, колькі застанецца людзей у той самай партыі і ці будзе яна існаваць наогул. Тым больш, што номенклатура ўжо стварыла сваю партыю, называецца яна Белая Русь, і калі будзе нейкія выбары, то ніякім гайдукевічам з этой Белай Русю справіцца будзе ніяк. Партыя мае сваю номенклатуру, мае свайго лідера і чакае моманта, і калі, допустим, пераходзім мы, а мы перайдзем хутчэй за ўсё бліжэйшыя гады да шматпартыйнай сістэмы, на першым плане будзе Белая Русь як партыя номенклатуры. А Гайдукевіч там будзе дзесьці у хвасце. Што датычыцца нашай партыі, то пасля таго, як адбыліся жніўніцкія падзеі, я цалкам згодзен са спадарняй Ірынай, што сацыял-дэмакраты у любой дэмакратычнай краіне вельмі ўплывовая сіла, пачынаючы ад Швецыі, канчаючы Германіяй і гэтак далей. Таму шансы нашай партыі на выбарах, я думаю, 20-30% пры нармальнай праграме гэта мінімум. Можа і большасць, можа і перавага. Яшчэ залежаць ад партыйнага спіса. Хто будзе на чале гэтага спіса? У любой партыйнай выбарах глядзяць першую дзесятку чалавек. І гэтая першая дзесятка цягне за сабой всю партыю. Но мы вот-вот падыдзем да нармальнай шматпартыйнай сістэмы. Спадарня Ірына, а як вам гэтая ўся сітуацыя самой падаецца? Пра партыйную сістэму гэта ўсё прыгожа. Але атрымліваецца так, апазіцыйныя партыі, калі скажуць, прымуць рашэнне наверсе, што мы пераходзім на партыйную сістэму, галасаванне па партыйных спісах, можа, змешанае, і гэтак далей, і што скажуць? Добра, далей мы перагортваем тую старонку, і зараз, што была ў жніўні 2020 года, і зараз пачынаем паступова змяняць краіну пад тым жа самымі сцягамі і з тым жа самым кіраўніцтвам, але праз партыйную сістэму. Нармальна это, па-вашаму? Не. Я лічу, што пры цяперашнім кіраўніку наўрад ці магчымыя такія дэмакратычныя выбары, я ўжо чула ад спадара Макея, міністра замежных спраў, які казаў, мы вам наступныя выбары абяцаем, што правядзем правільна. Я ўсё ж такі не веру ў тое, што пры цяперашняй уладзе будуць абсалютна правільныя, абсалютна празрыстыя, абсалютна адкрытыя выбары. Таму што калі ўлада лічыць неабходным правесці перамены, зрабіць усё інакш, то ёй нішто не замінае ў такім разе сысці з пасады, напрыклад, скажем, сённяшняму кіраўніку краіны сысці з пасады, нішто не замінае, бо калі прыйдзе правесці дэмакратычныя выбары, то зразумела, што будуць зусім іншыя дэмакратычныя кандыдаты,
І так ці інакш наступныя выбары прэзідэнцкія, скажем, сённяшні кіраўнік, які ёсць у краіне, ён, на маю думку, не будзе абраны. То што замінае яму сысці зараз? А гэта значыць, што пакуль ён пра гэта не думае. А раз не думае і збіраецца знаходзіцца на пасадзе, значыць, у мяне няма ніякіх перакананняў і няма ніякіх падстаў лічыць, што ў краіне будуць праводзіцца правільныя выбары. Я нават думаю зараз пра тое, што вот вядуць размову пра рэферэндум. А я без канца сабе задаю пытанне, з кім рэферэндум гэты будзе праводзіцца? Са старшынёй Цэнтральнай выбарчай камісіі спадарыні Ярмошынай? Але няхай яна мяне прабачае. Я амаль на ўсіх выбарах, пачынаючы з першых прэзідэнцкіх выбараў, я ў першую прэзідэнцкую кампанію была даверана асобай гаспадара Шушкевіча, праехала вельмі вялікую колькасць населеных пунктаў, праводзячы агітацыйную працу. Я потым бачыла ўсе выбары ў мясцовыя саветы, я бачыла выбары ў парламент, я бачыла выбары прэзідэнцкія, я сама была удзельніцай назіральных пунктаў, я сама была удзельніцай у асобных кампаніях і магу сказаць на сённяшні дзень, што чым далей рухаўся час, тым усё менш і менш заставалася элементаў дэмакратыі і элементаў празрыстасці. Таму, на маю думку, у першую чаргу трэба, як кажуць, замяніць поўнасцю Цэнтральную выбарчую камісію, калі праводзіць нейкія выбары, чакаючы перамены ў нашай краіне, трэба новы склад Цэнтральнай выбарчай камісіі. Не гэта, нормально. І ўжо зразумела, што павінны быць унесены змены ў той выбарчы кодекс, які існуе. І калі у нас на сённяшні дзень правапрымяняльная практыка неправільная, то значыць трэба прама ў кодексе выбарчым прапісаць, што падлік вядзецца празрыста, што кожны голас агучваецца. Паказваецца бюлетэнь. І што паказваецца? То бишь трэба ў такім разе прама ў законе прапісаць гэта. Бо я лічу, што нават на падставе таго закона выбарчага, які існуе, калі правільна рабіць правапрымяняльную практыку, можна было праводзіць выбары. Але ў нас так трактуюць. Не напісана, не абавязаны. Значыць, трэба памяняць. Такім чынам, я лічу, што трэба змяніць Цэнтральную выбарчую камісію, унесці змены ў выбарчы кодекс, а тады, як кажуць, можна з нейкім працэнтам надзейнасці спадзявацца, што будуць адбывацца перамены. Спадар Олег, я яшчэ на заканчэнне можа быць не партыйнага будаўніцтва, а партыйнага росквіту, калі зменіцца сітуацыя. Ўсё ж таки 30 гадоў, для чалавека гэта самы росквіт. А для партыі, гледзячы ў якіх умовах яна пражыла, можа ўжо і такі ўзрост, што і на пенсію пара. Гледзячы зараз на тое, як гэта, як это называць, новая апазіцыя вырасла, калі створацца новыя умовы, калі будзе там свая партыя у Бабарыкі, у Цэпкалы, там, я не ведаю, у Ціхановскага можа быць, можа яшчэ там у каго-небудзь, тыя людзі пачнуць ствараць свае палітычныя структуры, якія зараз на хвалі, за якімі зараз выйшлі гэтыя сотні тысяч. А старая апазіцыя у гэтай сітуацыі, яна будзе мець шанец, ці так і застанецца ў такім, выбачаюся, маргінальным стане? Я скажу так, што не трэба забываць, што асноўная маса людзей, якая выйшла на вуліцы, яна выйшла не за Бабарыку, не за Ціхановскага, не за Цэпкалу, яна выйшла супраць канкрэтнага чалавека, імя якога мы ўсе ведаем. І гэта іх аб'яднала. То есть это часовае аб'яднанне, і яны кажуць, што калі ён сыдзе, тады мы пачнём высвятляць адносіны. І я, напрыклад, не сомневаюсь, што калі зарэгістраваць адначасова Бабарыку, Цэпкалу і іншых, паміж імі будзе велізарнае палітычнае змаганне па ўсіх законных і не зусім законных правілах. Это закон
истории. Вон возьмите, як Трамп воевал с Байденом. У самой так званой демократичной краине кончилось штурмом Конгресса. Тому все это нас чакае наперадзе. И, конечно, маючи гроши, конечно, Бабарыка може записать, як зараз записал Гайдукевич у свою партию, там 120 тысяч человек. До речі, коли починав БНФ, у нас було 40 тисяч. Это тоді, в советский час, это немало, 40 тисяч. З посвідченням, зі складками, все це було. Але в нормальній країні політикою займається від 3 до 5% насельництва. І тому більшість партій, навіть в Америці, вони номінальні. Наприклад, спитайте у республіканської партії, колькі у вас сяброў, яны не скажуць. Там ёсць толькі штабы, ёсць нейкія, калі вы ведаеце партыйную сістэму Злучаных Штатаў, ніхто вам не скажа колькасць рэспубліканскай партыі ці колькасць дэмакратычнай. Такіх спісаў проста няма. Калі паглядзім Еўропу, тут сітуацыя крыху іншая, но таксама самае галоўнае што? У партыйным спісу першы дзясятак лідараў. І за іх галасуюць. І іх праграма. Так вось наша партыя, я не ведаю, як іншыя партыі, мы ўжо некалькі год назад пачалі рыхтавацца да нармальных выбараў. У нас напісана маса праектаў законаў, у нас ёсць свой варыянт Канстытуцыі, і ўсё гэта нават надрукавана асобнымі брашурамі. І калі пачынаюцца выбары, нам ёсць што сказаць людзям, больш таго, мы умеем ваяваць папулізмам, а то, что популизм будет в основе всех этих новой оппозиции, это мы бачим и зараз. Поглядите, то яны забастовку обвесили, якая ляснулася, то яны уже кажут, что вот этой весной яны вертаются в Беларусь. Это все голой воды популизм, и люди спочатку популизм верят, а потом перестают верить. А партия, якая існавала 30 год, спокойно може сказати, що, шановне господарство, коли ви за нас проголосуєте, ми не побудуємо вам комунізм чи соціалізм за 5 років, но у гэтым накірунку, наприклад, зробимо то, що колись було, всі пенсіонери будуть мати льготи на проїзд в городському транспорті. Що в свой час ми і добилися, коли були депутатами. І коли ми будемо обіцяти і виконувати конкретні речі, невеликие, но конкретные, мы можем застаться, коли улады еще один термин. А популисты, что? Популисты есть популизм. Вон, Армения. Был популист Пашинян, и что зараз там робится? Не прошло 2 года, уже его выкидают з парламента. Колькі популістаў у Киргизстане. То один демократ, потім його виганяють з треском, він ховається у Білорусі і гэтак далей. А життя киргизу горше, як було, чим горше у білорусу, так і засталося. Тому популізм вельмі небяспечная з'ява. І мне здаецца, што ў нас ёсць магчымасць антидот супраць этого популізма, і сам факт, што партыя існуе па дэмакратычных законах 30 год, шмат пра што гаворыць. Вот спадарня Верштат адказвала, наколькі разоў перамагала там, допустим, там 5 голосамі или 15, но яна перамагала. І все прызнавалі перамогу. Тыя, якія галасавалі супраць, яны ж не кінулі партыю. Яны ж не пабеглі ў кусты. Тыя, якія з лозунгамі сядзелі. Вот гэта і ёсць дэмакратыя. То есть партыя фактычна ў самыя цяжкія гады не зменшылася. Наадварот, вступалі новыя. Зараз у нашай партыі ўсё кіраўніцтва маладое. У нас одно из самых молодых кіраўніцтваў навогул з усіх партый. Лідары нашай партыі, где-то 35-40. Самы ўзрост. Все кіраўнік, намеснікі. ЦК таксама шмат моладзі. Так што наша партыя даволі маладая. Ну што ж, дзякуй партыям за тое, што яны рабілі. Без таго, што вы зрабілі усе партыі дэмакратычныя беларускія за гэтыя 30 гадоў, не было б па выніку таго, што мы маем сёння. І ў дрэнным, і ў добрым сэнсе. Таму поспехаў, а я яшчэ раз нагадаю, 30 гадоў спаўняецца адной са старэйшых партый Беларусі, беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада». І сёння ў нас была размова са старшынямі, ганаровымі старшынямі? Не, просто былымі старшынямі. Просто былымі. У нас няма ганаровых. Ну, яшчэ будзе, яшчэ значак зробяць спецыяльна. Для Ірыны мы зробім. Ірына Верштат і Олег Трусаў.
Дзякуй вялікі, Зміцер Лукашук у сумесным стрыме Еўрарадыё і Е-прамовы.